Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. 2014 год быў насычаны на падзеі і здарэнні. Сёлета было шмат юбілеяў, прыпадала шмат гадавін. Каталіцкі партал «Католік Бай» прадстаўляе топ-12 падзей года, якія па версіі рэдакцыі застануцца ў памяці касцёла як найбольш адметныя. Сёння мы сустракаемся з віцэ-старшынёй канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі арцыбіскупам Тадэвушам Кандрусевічам. Вітаю вас, ксёндз арцыбіскуп. Прапаную яшчэ раз прыгадаць гэтыя падзеі, а вас, ваша эксцэленцыя, прашу для нашых тэлегледачоў зрабіць такі маленькі каментарый гэтых падзей. Католік Бай піша, што першай падзеяй, галоўнай падзеяй было прысвячэнне 3 новых беларускіх біскупаў. Ксёндз Олег Буткевіч біскупам Віцебскай дыяцэзы, ксёндз Юрый Касабуцкі дапаможным біскупам Мінска-Магілёўскай архідыяцэзы, ксёндз Юзаф Станіўскі дапаможным біскупам Гродзенскай дыяцэзіі. Вы былі першым біскупам. Змяняюцца часы, змяняюцца людзі, біскупаў патрэба ўсё больш і больш. Дзякую найперш за запрашэнне і, карыстаючыся з гэтай нагоды, хацеў бы ўсіх павіншаваць з Новым годам і з Раством Христовым, каб Езус Христус сваёй ласкай нараджаўся ў вашых душах, сэрцах, праз вас таксама нараджаўся ў нашым грамадстве, каб гэты супакой, які Сын Божий праз сваё ўцалаўленне прынёс на гэтую зямлю, панаваў таксама на нашай зямлі. Сапраўды, каталіцкі касцёл Беларусі з'яўляецца другой канфесіяй пасля праваслаўнай царквы. Каля 1,5 мільёна вернікаў і 4 біскупы гэта было замала. Гэта ўжо было бачна. Касцёл развіваецца, адносіны з грамадствам развіваюцца, адносіны з мірам культуры, мірам навукі і ўсюды усе патрабуюць біскупа, адносіны таксама з медыямі. І нас было замала. Замала было таксама нас і для вядзення нармальнай пастырскай дзейнасці, што з'яўляецца галоўным у жыцці біскупа. І таму гэтае прызначэнне папам Францішкам 3 новых біскупаў гэта сапраўды вельмі вялікая падзея і, напэўна, галоўная падзея мінулага году. Гэта найперш узбагачэнне каталіцкага касцёла, бо на 75% павялічылася колькасць біскупаў. Ведаеце, не ведаю, ці ёсць такая краіна ў свеце, дзе адразу на столькі процентаў, на столькі адсоткаў магла павялічыцца колькасць біскупаў. Наступная справа гэта таксама і прызнанне апостальскім пасадам каталіцкага касцёла, які развіваецца, які патрабуе новых пастыраў. Далей гэта таксама прызнанне нашай краіны, годнасць для нашай краіны. Краіна была заўважана апостальскім пасадам, святым айцом, і тое, што нашы вернікі падчас ганенняў на касцёл, падчас гэтых 3 пакаленняў пераследу веры, яны вытрымалі, захавалі веру, не толькі захавалі, але перадалі і маладым пакаленням. Гэта таксама было, можна чытаць, такой узнагародай, бо кроў мучанікаў – гэта сем'я хрысціянства. Вось, як мы добра ведаем, гэтую максімум, гэтую формулу. І гэта сем'я хрысціянства таксама праяўляецца ў гэтых біскупах. Арцыбіскуп, яны выхаванкі семінарыі, якую вы заклалі? Так, я гэта падкрэсліваў, асабліва многа разоў падчас іх кансакрацыі, і я вельмі рады, бо ў нейкім сэнсе, можна то замнога сказаць, мои духоўныя сыны, але так было, што я гэту семінарыю закладаў. А на вашу думку, колькі яшчэ павінна быць біскупаў Беларусі? Яшчэ павінны быць біскупы, яшчэ павінны быць. Эксцэленцыя, наступнай падзеі гэта 20-годдзе часопісаў «Дыялог» і «Аве Марія». Можа, гарадзенцы не ведаюць так добра гэтых часопісаў, але я хацеў бы задаць пытанне таксама да вас, як адказнага за медыа, каталіцкія медыа ў Беларусі пры канферэнцыі. Як сёння развіваюцца медыа, у якім яны стане каталіцкія? З аднаго боку трэба сказаць, што медыа развіваюцца. Гэта дастаткова паглядзець на нашы сайты, паглядзець на друкаваную прэсу.
паглядзець таксама прысутнасць каталіцкага касцёла і ў свецкіх медыях, бо калі мы развіваем свае медыа, то, напэўна, і свецкія медыа адтуль бяруць нешта і многа бяруць, маюць інтарэс такі да гэтых медыяў. І, напрыклад, апошняя прэс-канферэнцыя перад Божым нараджэннем, якую я праводзіў у Мінску, яна сабрала каля 30 журналістаў. Гэта ўжо само пра сябе нагадвае такі даволі складаны час. Экономіка тут, дэвальвацыя, тут 30%. Розныя клапоты людскія, так скажем, але людзі прыйшлі, яны цікавіліся жыццём каталіцкага касцёла. Значыцца, каталіцкі касцёл адыгрывае сваю ролю ў грамадстве нашым, і медыа таксама. Яны з'яўляюцца рупарам жыцця гэтага касцёла, даносяць гэты касцёл. Для гэтага трэба сказаць, што яны развіваюцца. Хацелася б, каб яны былі яшчэ больш дынамічнымі, хацелася б мець больш спецыялістаў, але, ведаеце, не адразу ні Мінск будаваўся, ні Гродно не адразу не будавалася, хоць кажуць, не адразу будаваўся Кракаў, але кожны горад не адразу будаваўся. І трэба сказаць, з задавальненнем прыняць, як яны развіваюцца. Я ніколі кажу, што ўжо дастаткова, бо той, хто не ідзе наперад, той вяртаецца назад. Quis non progredit regredit, як кажа лацінскае паслоўе. Для гэтага трэба далей развівацца. Мы прыкладаем намаганні, і ўжо ёсць некаторыя юбілеі, вы ўжо ўзгадалі гэтыя два часопісы, яны вельмі важныя. Адзін наша вера такі навуковы, скажам, больш культурна-навуковы, папулярна-навуковы. Мне хацелася б, каб нашы святары там трохі больш пісалі. Асабліва прафесары нашых семінарій, 2 семінарыі ёсць. І, так па праўдзе кажучы... І шмат прафесараў. І шмат прафесараў, але па колькасці прафесараў і па колькасці тых артыкулаў, якія там ёсць, то вялікі дысбаланс. І хацелася б, каб яны там занялі сваю нішу. Больш таго, што кангрэгацыя каталіцкага выхавання ў Ватыкане, яна патрабуе, каб прафесары пісалі нейкія свае працы, артыкулы і гэтак далей. Я заўсёды заахвочваю, але дзякую медыям, што магу яшчэ гэта сказаць публічна. Арцыбіскуп, дарэчы, сам піша. І то некалькі артыкулаў. Ведаеце, калі ты рыхтуеш артыкул, ты сам дасканалішся. Гэта мне падабаецца. Таксама, скажем, Ава Марія, гэта такі больш папулярны часопіс, але ён заняў сваю нішу, і ён выконвае гэту евангелізацыйную ролю. Я не баюся гэтага слова сказаць, бо ён просты. Трэба развіваць навуку, тэалогію і гэтак далей, і святары павінны гэта ведаць, але трэба прамаўляць чалавеку зразумелай мовай. І ў гэтым сэнсе, напэўна, вялікая заслуга таксама і нашых часопісаў, і Аве Марія ў тым ліку. Эксцэленцыя, наступная падзея – гэта чэмпіянат Еўропы па міні-футболе сярод святароў. Такога спартыўнай падзеі не было, маштабу такога ў каталіцкім касцёле ў Беларусі. Гэта 14 краін. Таксама Беларусь займае 4-е месца. Вы гуляеце. Ці ввогуле такія акцыі патрэбны ў касцёле на Беларусі? У 2012 годзе у Ватыкане адбыўся сынод біскупаў аб новай евангелізацыі. Біскупы з усього свету шукалі шляхоў, як дайсці да чалавека з Евангеліем, як яму прынесці гэта Евангелие. Много гаварылася тады пра розныя напрамкі, зусім ужо касцёльныя, тэалагічныя, малітва, Евангелие, тэалогія, пастырства і гэтак далей. Але вельмі много таксама звярталася ўвагі на культуру, на музыку, на архітэктуру. І медыа займалі вельмі важныя пазіцыі. Але час ад часу таксама гаварылася і аб спорце. Спорт гартуе. Спорт вучыць нас, як прабачаць чалавеку, як дапамагчы чалавеку, каб гэтае такое пачуццё локця, як мы кажам, было ў іншага чалавека. Таксама вучыць, як праігрываць. Не ўсе выйграюць. Вядома, што не кожны застане алімпійскім чэмпіёнам. Едуць многія, вядома, што... Выйгралі святары з Польшы. Яны сапраўды моцныя. І трэба зняць шляпу. А як Беларусь, як каталіцкі касцёл прыняў гэту падзею? Як вы асабіста? Я прыняў з вельмі вялікім задавальненнем, і знаю, што нашы вернікі прынялі з вялікім задавальненнем. І грамадства таксама прыняло з вялікім задавальненнем. Пасля гэтага падышоў да мне адзін святар аднойчы, праваслаўны ў Мінску, і кажа:
кажа, можа мы так бы і згулялі бы, вот, католікі з праваслаўнымі і так далей. Гэта заінтарэсавала. Це інтрыга такая, это нешта такое новае, знаеш. Бо святара людзі прызвычаіліся бачыць пры алтары, у канфесіяналі, сёння можа ўжо дабрачыннасць там штосьці, мас-медыя трохі паяўляецца адзін другі, але тут на стадыёне, вось, яны гуляюць і сапраўды добра гулялі. Эксцэленцыя, іншыя чэмпіянаты, можа, якія? Вы, я ведаю, вельмі добра плаваеце. Маглі бы. Можна справаваць. Ровар. На ровару. І тое, што зборная Беларусі заняла 4-е месца, я уважаю гэта за вельмі вялікі поспех, бо пасля такіх камандаў, як Польша, Партугалія, Харвація, это вядома, што вельмі высокая пазіцыя на 14 камандаў. Я ўжо нават так смяёўся і казаў, калі б такое ж самае месца заняла зборная Беларусі па хакею на чэмпіянаце свету, то былі б, напэўна, вельмі задаволены. 7-е месца таксама вельмі добрае для Беларусі было. Эксцэленцыя, вельмі важнай і значнай наступнай падзеяй быў каталіцка-праваслаўны форум. 22 краіны, за 40 каталіцкіх і праваслаўных іерархаў. Вы былі адным з такіх ініцыятараў таксама гэтай буйнай сустрэчы. Якія плёны? Можа, ўжо відаць гэтыя плёны гэтай вельмі значнай падзеі? Гэта спрыяе далейшаму развіццю каталіцка-праваслаўнага і міжканфесійнага дыялогу. Бо столькі іерархаў, якія сядзелі бы разам і разам размаўлялі бы на тыя самыя тэмы, а тэма была вельмі гарачая, вельмі важная, маральны стан Еўропы. Мы добра ведаем, што Еўропа сёння хварэе. Гэта новая духоўная эбола, ад якой трэба шукаць леку. Лек існуе, это 10 Божых запаведзей, больш нічого не трэба. Толькі што, вядома, чалавек не заўсёды ўспрымае, хоча іх замяніць, і маральны рэлятывізм, бо ўсё змяняецца, таксама можна змяніць Божае права, Божае права не можна змяніць, і мы маем усе гэтыя наступствы, якія мы маем, якімі мы сёння жывём. Ужо спаткаў многіх людзей, многіх біскупаў ці кардыналаў, якія былі таксама і удзельнікамі, яны вельмі заахвочаны. Яны ў сваіх краінах размаўляюць аб гэтым, яны распавядаюць аб гэтым. Гэта былі не толькі што яны прадстаўнікі, скажам, каталіцкага касцёла ці праваслаўнай царквы з адной ці з іншай краіны. Яны прадстаўлялі таксама свой край, сваю дзяржаву прадстаўлялі. І вядома, што прыехаўшы дамоў, яны распавядалі сваім вернікам: я быў там, я бачыў гэта, і гэтак далей. Вось як кардынал Эрда сказаў, мы прыехалі ў катэдральны касцёл у Мінску на цэлебрацыю святой імшы, і поўная катедра народу, 7 гадзіна раніцай. Эксцэленцыя, наступная падзея – гэта асвячэнне мазаікі ў Назарэце. Больш за 300 пілігрымаў, табліца «Ойчэ наш», мазаіка, Маці Божа і што яшчэ? Езус сказаў: хочаце маліцца, ведаце, як маліцца, «Ойчэ наш». Галоўная малітва. Езус нам там сказаў: а наш няма нашай гэтай малітвы. Давайте зробім. Я такі клічкі, святары падтрымалі, вернікі падтрымалі, і потым, вядома, ўжо гэты сам працэс, арганізацыя гэта ўсяго, вось, таксама складаны, трэба атрымаць дазвол, так гаворыцца, паўсюль ёсць свае фармальнасці і бюракратыя нейкая, вось, але гэта ўсё прайшло, і з вялікай радасцю мы асвяцілі гэтую табліцу. Потым, вядома, апетыт прыходзіць падчас яды, як кажуць, вось. Наступная табліца? Наступная табліца. Наступная – это акурат юбілей 400-годдзя Буслаўскага санктуарія. У Назарете, у этой базилицы звеставання Найсвятейшей Панні Марии и звеставання Езуса, вось, так само много мозаик есть з розных краін свету. Давайте зробім. Адбылося так само. Эксцэленцыя, наступная. Ёсць яшчэ гэты апетыт, як вы? Ёсць. Хочу сказаць, што запланавана на верасень месяц наступнага году асвячэнне табліцы з гімнам Маріі Магніфікат. Эксцэленцыя, перагранацыя крыжоў Сусветных дня моладзі ў Беларусі. Перагранацыя адбылася сімвалаў Сусветных дні моладзі ў ўсіх дыяцэзіях, таксама было на ўрачыстасці ў нацыянальным санктуарыі ў Буцлаве. І гэтыя дні моладзі адбудуцца ў Польшчы. Такое, можа, адразу пытанне, якое цікавіць усіх маладых
каталікоў, а на Беларусі будуць тыя дні, альбо магчыма так арганізаваць, каб сусветныя дні моладзі былі таксама ў Беларусі? No, гэта, напэўна, вельмі складанае заданне, бо некалькі мільёнаў людзей прыязджае. Вось, касцёл павінен быць моцным, каб гэта ўсё можна было ўчыніць, але мяркую, што, напрыклад, з такой з Літвой, з Латвіяй Беларусь магла бы гэта ўжо ўчыніць, каб раздзяліць на нейкія часткі. Ну, трэба маліцца, у Бога няма нічога немажлівага. Гэта, напэўна. Эксцэленцыя, вы святкавалі 25годдзя сваёй сакры, біскупскай сакры. Святкавалі ў Мінску, святкавалі таксама ў Адельску. Можа, у некалькіх словах, што гэта былі за 25 год? Калі папа прызначыў мяне, Ян Павел II, сёння святы, прызначыў мяне быць біскупам спачатку тут у Беларусі, потым паслаў у Расію. І тут цяжка было ў Расіі, зусім пустыня, значыцца, вось прыехаў і так далей. Тады апостольскім нунцыем быў арцыбіскуп Франческо Каласона, які вельмі любіў прыязджаць у Беларусь. Потым у Маскве з ім мы вельмі цесна так супрацоўнічалі. Ён сказаў, табе прыгатаваная роля быць бульдозерам, расчысціць дарогу. По этой дарозе маглі іншыя ісці. Я разумею, што бульдозер не зробіць дарогі асфальтавай, не зробіць аўтастрады, аўтабама не зробіць, бо трошкі іншыя яго заданні. Але зробіць дарогу. Удалося гэта мне ці не, няхай судзяць людзі, няхай судзіць Бог. Але удзячны за такі лёс, які мне Бог падрыхтаваў і папам, і Яну Павлу II, Бенедыкту XVI, і сёння папе Францішку, якія дапамагаюць таксама мне ў выкананню, дапамагалі і дапамагаюць далей у выкананні гэтага задання. Эксцэленцыя, 25 год гэта юнак. Яшчэ 25, каб далей гэтую дарогу праставаць. Дзякуй, ведаеце, я так заўсёды маладым святарам кажу ці маладым людзям, што хвароба маладосці пройдзе сама без дапамогі лекараў. Але трэба маліцца, каб заўсёды быць маладым і целам, і душою. Душою то заўсёды трэба, целам можа. Гэта складаней будзе, але спорт дапамагае ў гэтым. Наступная падзея – гэта ружанцовы кангрэс, які прайшоў у межах года малітвы, і кангрэс адбыўся 4 часткі ў 4 дыяцэзіях, кожнай дыяцэзіі. Чым ружанец асабіста для вас з'яўляецца? Для мяне, я мяркую, што і ў Беларусі, і на тэрыторыях былога Савецкага Саюзу менавіта дзякуючы ружанцу, дзякуючы малітве ружанца вера захавалася. Вера была перададзена маладым пакаленням. Не было касцёлаў, не было літаратуры, не было святароў, але ў руках быў ружанец. Ружанец – гэта, як быццам, скарот Евангелія, асабліва цяпер пашыраны на 4-ю частку Янам Паўлом II. І каб ведаць Езуса, трэба чытаць Евангелие, трэба вывучаць Святое Пісанне. Той, хто не ведае Евангелия, той, хто не ведае Святого Пісання, не ведае Езуса, кажа святы Ірыней. І менавіта ружанец дапамагаў людзям пазнаць Езуса, гісторыю збаўлення і жыць гэтай гісторыяй збаўлення. Арцыбіскуп 100-годдзя дня нараджэння кардынала Казіміра Свёнтка. Кім для вас ён быў? Это такая ікона каталіцкага касцёла ў Беларусі. Чалавек, які з'яўляецца сімвалам таго, як можна супрацьстаяць гэтаму багаборчаму рэжыму, які выстаяў, які не зламаўся, які захаваў веру. І потым яму быў гатаваны такі лёс быць першым таксама кардыналам тут, першым мітрапалітам мінска-магілёўскім, адраджаць касцёл. Вельмі добра, што людзі памятаюць, і я добра памятаю ў Буцлаве, калі прамаўляў да вернікаў, калі я толькі сказаў, што ў гэтым годзе мы святкуем 100-годдзе нараджэння кардынала Свёнтка, а гэта было 30 000 людзей, можа яшчэ больш, апладысменты. Людзі яго вельмі любілі, шанавалі і удзячны таму, што касцёл таксама належным чынам ушанаваў яго памяць. Эксцэленцыя, наступнай падзеі 10-годдзя міжнароднага каталіцкага фестывалю хрысціянскіх фільмаў і тэлепраграм «Магніфікат». Якое у вас любімае кіно? Я заўсёды вельмі часта сабе так у сэрцы трымаю фільм. Это «Пакаянне, пакута». Грузінскі фільм. Асабліва напрыканцы гэтага фільма гэта сцэна, якую я часта паўтараю нашым вернікам.
старая женщина приходит в город и пытается, где тут дорога до костела. А молодая женщина каже, нема, церковь взорвали, церковь разбурили, нема. Та старая женщина каже, кому потрібна дорога, яка не веде до костела? Ось, я ж вельмі таке ураження мне гэты фільм зрабіў, і я так заўсёды аб гэтым памятаю. Так, я не маю часу хадзіць на кіно, як гаворыцца. Але фестываль патрэбны, бо я ўжо ўзгадваў неаднойчы і не перастану гэта ўзгадваць, што сёння толькі карыстацца амбонай у касцёле гэта замала, это зусім недастаткова. Это наше абвяшчэнне Евангелія было бы такім кульгавым, моцна кульгавым, нават на две нагі, гэта самае. Калі б мы толькі абмежаваліся да гэтага, трэба выкарыстоўваць іншыя спосабы, у тым ліку і таксама хрысціянскае кіно і тэлепраграмы. Бо сёння якія кіно, сёння якія тэлепраграмы. Трэба несці гэтую соль Евангелія і гэтае святло Евангелія людзям. І гэта таксама гэты фестываль, дарэчы, так многа прыязджае гасцей з-за мяжы, нагадвае аб яго папулярнасці. Ну, трэба сказаць таксама, што ні ў адной краіне з краін былога Савецкага Саюзу няма чагосьці падобнага. Для гэтага тут Беларусь павінна ганарыцца тым, што ўжо 10 гадоў такі фестываль праводзіўся. Эксцэленцыя, наступная падзея. Заснаванне суполкі вышэйшых настаяцеляў, дэлегатаў і прадстаўнікоў манаскіх супольнасцяў Беларусі. Ввогуле для Беларусі, што далі гэтыя інстытуты, што далі манахі? Я не ўяўляю сабе адраджэння каталіцкага касцёла ў нашай краіне без дапамогі прадстаўнікоў розных манаскіх супольнасцяў. Я добра памятаю 89 год, калі я тут распачынаў працу сваю, пачатак 90-го года, 90-й год. Салезіянцы прыйшлі да мяне і сказалі, мы можам взяць 15 парафій. Это як дар з неба быў. Ну як? Які год гэта? 90-й? 89-й або 90-й. Калі было ў Беларусі святароў некалькі значстваў, вот это самае, вось, і яны могуць узяць значстваў. Вядома, манаскія супольнасці маюць больш магчымасцяў, вось, і яны зрабілі сваю справу, цяпер яны, можа, перадаюць ужо дыяцэзіяльнаму духавенству гэтыя парафіі, яны зрабілі сваю справу, таксама іншыя, можа, не столькі, але яны бралі. Гэта адно. Іншая справа, гэта таксама падкрэсліць вот гэтыя евангельскія рады і жыццё паводле евангельскіх радаў у чысціні, што сёння людзі, асабліва моладзь, зусім не ўспрымае, аднак трэба паказаць, што гэта ёсць. Далей таксама беднасці, ці паслухмянасці. Хто сёння хоча слухаць? Усе мудрыя, кожны толькі сваім розумам хоча жыць. Тут аб чымсьці іншым, аб паслухмянасці вышэйшым настаяцелям сваім, а праз гэта паслухмянасць самому Богу. Гэта таксама новае выхаванне чалавека. Ну і таксама іх сведчанне. Гэта нешта такое вельмі важна. Я не ведаю, ці я маю трохі часу, але мог бы распавесці вельмі. Час кароткі, эксцэленцыя, напэўна, гэта будзе, можа, такая наступная наша з вамі сустрэча. Бо такі, ёсць многа такіх вельмі прыгожых прыкладаў, як людзі, которые зусім не ведалі Бога, але праз менавіта бачачы тых монахаў ці монахінь, сясцёр законных, яны зусім змянялі сваё жыццё. Эксцэленцыя, пачатак года малітвы ў Беларусі. Гэта трохгадовы цыкл да стагоддзя фацімскіх аб'яўленняў. Цяпер мы будзем перажываем год навяртання. Вы асабіста сустракаліся з сястрой Луцыяй. Прыгадайце нам гэтую падзею. Што гэта было за сустрэча? 3 разы спатыкаўся. Першы раз у 1991 годзе. Это маленькая дэлегацыя з Масквы, нас 12 чалавек. Мы былі запрошаны ў Фаціма акурат на этой урачыстасці 13 кастрычніка. Ну, і там былі тыдзень цэлі на галоўных урачыстасцях. І тады такая ўзнікла думка спаткацца з сястрой Люцыяй. Я атрымаў дазвол, трэба было з Ватыкану атрымаць дазвол. Калі я прадставіўся ёй, яна мне некалькі разоў спыталася, сапраўды біскуп з Масквы. Сапраўды. Гэта значыць, што пророцтва Божай Маці з Фатымы збываецца. Я спаткаўся 3 разы з сястрой Люцыяй. І аднойчы яна сказала так, што словы Божай Маці
аб тым, што маё беззаганнае сэрца затрыумфуе і Расія навернецца, трэба слова Расія трэба адносіць да ўсяго свету, бо грэх не мае нацыянальнасці. Трэцяя справа. Ці сёння, пасля таго, як мы ведаем усе тры фацімскія таямніцы, ці фацімскае прароцтва актуальнае? Актуальнае. Марія заклікала да малітвы і да навяртання. Першымі словамі Езуса, якія былі: навяртайцеся, верце ў Евангелле. Гэта працяг Евангелля. Таму сёння, калі мы наракаем на кагосьці іншага, кажам, што штосьці не так, спытаемся сябе, якімі мы з'яўляемся. Ці мы молімся пастаянна, ці мы навяртаемся пастаянна. І тады будзем мець надзею. Эксцэлэнцыя, вось такі быў 2014 год. Былі іншыя падзеі, вельмі важныя падзеі, але час нашай перадачы кароткі. Вялікі дзякуй. Мне асабіста вельмі прыемна з вамі сустракацца. Я магу вам задаць любое пытанне, а нашым тэлегледачам таксама прыемна вас паслухаць, бо вы адкажаце на гэтае пытанне. І заўсёды гэты адказ можна ад вас пачуць. Жадаем вам шмат сіл, здароўя, Божага благаслаўлення на вашу штодзённую працу, каб гэта і дзяліцца і радасцю Евангелля, радасцю простой, людской, чалавечай і таксама верай. Ну а 2015 год няхай будзе такім адметным і для касцёла ў Беларусі, асабіста для вас на рэлігійныя падзеі. Дзякую. Дзякую яшчэ раз за запрашэнне. Яшчэ раз жадаю ўсім, каб кожны дзень гэтага Новага году быў пазначаны Божай ласкай, бо яна патрэбная для збаўлення. Няхай добры Бог всім благасловіць. Вялікі дзякуй, эксцэлэнцыя. А ад вас, дарагія тэлегледачы, чакаем прапаноў для тэмы нашай перадачы. Дасылайце свае пытанні на наш адрас. Усяго добрага, няхай Бог вас благаслаўляе.